Добрый день, будущие коллеги. Сегодня мы с вами попробуем разобрать пытание, связанное с таким вельми цікавым периодом истории белорусских земель, как другая полова 13-го, самый початок 14-го стагодия. Менавіта час узнікнення і становлення Великого князства Литовского. Калі казаць про Великое князство Литовское, то, безумовно, гэтае державное утворение адыграло достаткова великую роль у становлении державности на территории Беларуси. Менавіта внутри Великого князства белорусский этнос сформировался у спрыяльных умовах политического одинства, культурного одинства, як не дзіўна эканамічнага адзінства. Таксама, безумоўна, ўнутры Вялікага княства Літоўскага ішлі тыя працэсы, якія змаглі вылучыць саму дзяржаву, і менавіта беларускі элемент, старабеларускую мову, у досыць своеасаблівую прастору, культурную прастору, прававую прастору цэнтральнай ўсходняй Европы. Але самае цікавае, што дзяржаўнасць, якая так гучна загучала пасля перамогі пад Грюнвальдам у 1410 годзе, была ўтворана ў досыць неспрыяльных умовах, у неакрэслены, досыць неакрэслены час. Прычым на сённяшні момант у нацыянальных гістарыяграфіях, прынамсі ў польскай, беларускай, літоўскай, та і нават расійскай гістарыяграфіі, вядуцца спрэчкі аб часе ўзнікнення гэтай дзяржавы і асабліва пра персаналі тых лідараў, тых харызматычных асобаў, якія гэтую самую дзяржаву стваралі. Я прапаную вам паглядзець на тры моманта, звязаных з гісторыяй ўзнікнення Вялікага княства Літоўскага. Першы момант – гэта, безумоўна, біяграфіі манархаў. Тое, што, на жаль, адсутнічае ў нашых падручніках – і ў большасці сваёй выяўляецца пэўнымі ілюстрацыямі, звязанымі з такімі персаналямі з гісторыі Вялікага княства Літоўскага з першых часоў, як Міндоўг, Войшалк, Віцінь, ну і так далі. Другі блок, давайце глянем на такія пытанні, як месца Вялікага княства Літоўскага у прасторы ўсходняй Європы, яго роля ў становленні суседніх дзяржаў і ў гісторыі суседніх дзяржаў, такіх як ордэны тэўтонскі, лівонскі. Гэта, безумоўна, становленне, развіццё, у некаторым сэнсе заняпад галіцка-валынскага княства. Трэці момант, ну, всё-таки паспрабуем акрэсліць на самым канцы нашай размовы, якія ж прычыны падштурхнулі да аб'яднання двух зусім розных этнічных супольнасцей славян і балтаў у межах адзінай дзяржавы, Вялікае княства Літоўскае. Прапаную пачаць адразу з якраз самых знакавых асобаў, двух прадстаўнікоў княжацкай эліты, бацькі і сына, язычніка і хрысціяніна, менавіта з Міндоўга і Войшалка. Мы ўсе ведаем пра гэтых двух асобаў, вакол іх персаналей вядуцца спрэчкі, хто яны былі, і ў літаратуры, асабліва літаратуры, ну, скажам так, рамантычнага перыяду, літаратуры 90-х гадоў, узнікалі нават досыць такія дыаметральна супрацьлеглыя погляды на тое, што так, насамрэч, Міндоўг быў этнічным літоўцам, да, ну, у некаторым сэнсе мы можам пагуляцца са словамі, да, але этнічны. Ці гэта наадварот, ён быў славянінам, і гэта прадстаўнік нейкай згубленай часткі дынастыі полацкіх князёў. Але Міндоўг, адно з самых ранніх выяваў Міндоўга у апісанні Сарматы, паказвае нам яго досыць еўрапейскім каралём. Ці так насамрэч было? Першыя ўзгадкі, звязаныя з персаналіяй Міндоўга, адносяцца да вельмі ранняга перыяду, да 1219 года. У 1219 годзе Міндоўг, сын Даўгірда, заключае дагавор з Галіцка-Валынскім княствам. Он не з'яўляецца першым сярод князёў Літвы, сярод кунігасаў Літвы. Ён адзін з чатырох і нават названы не першым
у спісе тых кунігасаў, якія заключаюць гэты дагавор. Але гэта сведчыць аб тым, што вельмі рана пачынаецца кар'ера міндоўга, асабліва калі аднесці тое, што да года яго нараджэння ўмоўна бяруць пачатак стагоддзя. Другая сустрэча наша з міндоўгам адбываецца праз некаторы час, а менавіта ў 1238 годзе. Мы ведаем аб тым, што дзесьці на сучасным сумежжы Градзенщыны і Вілейшчыны і Віленшчыны знаходзіцца зямля міндоўга, ці Літва міндоўга. І безумоўна, князь, які княжыць у гэтай зямлі, як бы намі вельмі добра ідэнтыфікуецца. К 1448 году мы яшчэ раз сустракаемся з міндоўгам, але ў зусім новым статусе. Ён ужо выгнаны з тэрыторыі Літвы, ён выгнаны з балцкага арэала. Ён знаходзіцца ў якасці служылага князя ў Наваградку. І тут у Наваградку ён збірае войскі дзеля таго, каб ісці і падпарадкоўваць сабе непадкантрольныя балцкія тэрыторыі, а менавіта дзве зямлі, якія ўтрымліваюцца ягонымі родзічамі Таўцівілам і Эрдзівілам. Міндоўг выканаў, в прынцыпе, пастаўленыя перад ім задачы. Ён далучае да наваградскай зямлі землі балцкія землі, ён перамагае сваіх родзічаў, пляменніка Таўцівіла. Ён бярэ ў свае рукі ўладу над рэгіёнам, аб'ядноўваючы пад сваёй уладай дзве розныя этнічныя групы. Гэта балцкі рэгіён так званай Літвы і, безумоўна, наваградскую зямлю, адну з рускіх зямель, адну з прадстаўніц вось гэтай вялікай шматковай імперыі старажытнай Русі. Ужо ў хуткасці міндоўг сутыкаецца з вельмі вялікім ціскам звонку. Мы бачым, што свае прэтэнзіі на славянскія землі міндоўгу прадстаўляе Галіцка-Валынскае княства. Даніл Галіцкі, адзін з самых вялікіх князёў свайго часу, адзін з тых рускіх князёў, якія не падпарадкаваліся татар-манголам, спрабуе далучыць землі сучаснай паўднёва-заходняй Беларусі і менавіта землі, якія ўваходзяць ці падкантрольныя міндоўгу. Пачынаючы з 48-49 года, лакальныя канфлікты перарастаюць у сапраўдную вайну дзяржавы міндоўга, наваградскага княства і галіцка-валынскага княства. 49-ы год у некаторых крыніцах, у некаторых манаграфіях, прысвечаных гэтаму перыяду, называецца пачаткам так званай пяцігадовай вайны паміж ВКЛ, вялікім княствам літоўскім і галіцка-валынскім княствам. Вось у гэты перыяд, які цягнецца да 54-55 года, разгортваюцца самыя цікавыя падзеі. Міндоўг вымушаны стаць палітыкам больш шырокага ўзроўню. Ён не павінен засяроджвацца на рэгіёне, ён вымушаны глядзець шырэй, і ён пачынае звяртацца да тых прадстаўнікоў еўрапейскай палітыкі, якія могуць вырашаць лёсы цэлых частак Европы. У першую чаргу гэта, безумоўна, папа рымскі. Папская адміністрацыя звяртае ўвагу на міндоўга, як на таго прадстаўніка ўсходняй Европы, які рэальна можа прыняць каралеўскую карону. Ну, вы ведаеце, спробы каранацыі Данілы Галіцкага і ператварэння Галіцка-Валынскага княства ў еўрапейскае каралеўства. Вы ведаеце прапановы наўгародскаму князю Александру Невскаму еўрапейскай кароны, то есть з рук папы рымскага. Гэтыя першыя і другія выпадкі, скажам так, не задаволілі амбіцыі папы рымскага Інакенція IV. Міндоўг згаджаецца. Міндоўг кажа аб тым, што ён згодны, паўстае толькі адна праблема. Міндоўг не з'яўляецца католікам. Ён не можа быць каранаваны і ўключаны ў сістэму заходнееўрапейскіх каралеўств у якасці не католіка. Не кажам, хрысціянін, язычнік, як бы менавіта вера лацінская, вера каталіцкая была прынцыпова. У 1251 годзе адбываецца хрышчэнне Міндоўга. Хрышчэнню Міндоўга спрыялі і садзейнічалі
прадстаўнікі ў першую чаргу Лівонскага ордэна, і менавіта магістр Андрэй, магістр Лівонскага ордэна, знайшоў тых святароў, якія годныя былі ехаць у межы Літвы. Больш за тое, менавіта праз Лівонскі тэўтонскі ордэн здабываецца спецыяльная була папы на заснаванне так званага літоўскага біскупства. Само па сабе біскупства было цікавае, но праіснавала некалькі дзесяцігоддзяў, хаця мы нават ведаем епіскапаў, якія прызначаліся на гэтае біскупства, але па вялікаму рахунку яно не дзейнічала ў межах. На сённяшні момант мы нават не можам сказаць дакладна, што гэта была за тэрыторыя біскупства. Але факт у тым, што першы біскуп Хрысціян у 51 годзе, магчыма, у Наваградку, на так званай гары Міндоўга, праводзіць абряд хрышчэння. Пад 53-м годам мы сустракаем звестку, 52-м, 53-м, тут як бы крыніцы нам не даюць дакладнага года, ну, дакладна, мы на сённяшні момант маем розныя спробы інтэрпрэтацыі гэтай даты. Міндоўг быў каранаваны. Адбываецца каранацыя, і з гэтага часу, з 52-53 года, Міндоўг становіцца адным з еўрапейскіх каралёў. Дзеля чаго спатрэбіліся вось гэтыя акцыі? І хрышчэнне, і каранацыя. Безумоўна, дзеля таго, каб заручыцца падтрымкай каталіцкага свету, у першую чаргу падтрымкай ордэна, і з той самай прычыны супрацьстаяць ордэну, супрацьстаяць экспансіі ордэна, у землі Жамойці, Аўкштайці, зямлю Куршы і зямлю Ітвяхаў. Гэта тыя землі, якія адмяжовалі ўласна Літву ад Тэўтонскага ордэна, і на якія, в прынцыпе, вялікі князь Міндоўг меў намер тыя землі далучыць да сваёй тэрыторыі і, скажам, зрабіць сваю краіну нашмат большай, чым яна яму дасталася ў якасці служылага князя Наваградка. Паступова палітычныя чаканні не спраўджаюцца. Ордэн вельмі квола дапамагае ў барацьбе з галіцка-валынскім княствам і татарамі. Больш за тое, саюз з каталіцкай царквой не ізаляваў дзяржаву Міндоўга ад нападаў тых же самых крыжакоў. Рейзы працягваюцца ў Жамойцю, яны працягваюцца ў Аўкштайцю. Для еўрапейскіх манархаў факт хрышчэння Міндоўга і факт стварэння каралеўства Літвы ніякім чынам не перашкаджала хрысціянізацыі, то есть працэсу падпарадкавання сабе іншых балцкіх племёнаў, не Літвы. У гэтым выніку мы бачым 1260 годзе, ну, некаторым сэнсе у адчаі, Міндоўг афіцыйна змывае з сябе хрышчэнне. Больш за тое, ён аб'ядноўваецца з сіламі іншых балцкіх племёнаў у рэгіёне і пад сучаснай Клайпедай на возеры Дурбе наносіць паражэнне крыжакам. Прычым самі па сабе войскі крыжакоў былі сфарміраваны ў асноўным з шведскіх рыцараў, у асноўным гэта былі тыя, хто прыязджаў на своеасаблівыя паляванні ў гэтую частку Еўропы. Яны не змагаліся за дакладную тэрыторыю, іх цікавіў сам працэс магчымасці здзейсніць паход у будучым стаць рыцарамі, калі гэта былі пажы, ці наадварот нейкім чынам адзначыць у сваіх радавых легендах тое, што яны таксама хадзілі ў паходы на неверных, на язычнікаў і таксама з імі змагаліся. Падчас бітвы быў забіты правадыр шведскіх рыцараў прынц Карл, быў забіты магістр Лівонскага ордэна, і ў некаторым сэнсе вось гэтая акцыя супраць лівонцаў, супраць тых, хто ішоў на крыжовы паход у Лівоніі, з Лівоніі, з тэрыторыі Лівоніі, ён стаў вызначальным для будучага лёсу Міндоўга. Лівонскі ордэн цалкам адварочваецца ад падтрымкі дзяржавы Міндоўга. Больш за тое, мы бачым, што ў гэты час сама дзяржава Міндоўга
выглядая вельми цікаво. Уже начиная с 58 года мы бачим, что у межах Новгородской земли існує інша система керування. Там керують князі, представники ці союзники галицько-волинських князів. І сам по собі Новгородок і Новгородська земля веде досить стриману політику у відносинах до тих акцій, які здійсняє Міндовг. Міндовг не воює з славянами, Міндовг не воює новгородцями. Він не воює з союзниками з інших слов'янських земель. Міндовг імкнеться, як мага глибей, пройти у Балтський регіон Жамойці і землі Курші. Тобто, це сучасна заходня частка Литовської республіки. Ось у гэтых умовах Міндовгу було вельми тяжко супротистояти організованим походам рыцарів. І у виніку гэта все приводить до того, що Міндовг вимушені шукати іншу опору в своїй державі, і менавіта опору якраз на старий балтський елемент, язичницький, який гуртується вокруг власне землі Литви, да, власне землі Литовської. Ми бачимо серед поплечників Міндовга таких князів, як Нальшанський князь Гердінь, Нальшанський князь Даумонт, Жамойцький князь Тронята, Полоцкий князь Таутівіл, але ми ніколи не бачимо палачан. Тобто ось яни якраз у якості союзників вельми, скажімо, благо представлені у войсках Міндовга. У 63-му році відбувається вельми цікава ситуація, яка зав'язана і на особистій історії Міндовга, і на знішньополітичній кон'юнктурі, яку Міндовг не улічує. У 63-му році на Міндовга здійснений замах. Гэты замах быў удалы, князь быў забіт. Забіт якраз тымі, каго лічыў сваімі саюзнікамі. Сярод забойцаў мы бачым Таўцівіла, Траняту, Гердзінь, Даўмонта, то бок усіх тых, на каго у балцкіх землях абапіраецца Міндовг. Летапісы, усходнеевропейскія летапісы, расказваюць вельмі романтычную гісторію. Ну, наколькі романтычна, настолькі і трагічна. Што перад намі раскрывается. Незадолго до акции помирает жонка Міндовга Марфа. Ну, в заходнеевропейских границах мы побачим ее имя у латинской транскрипции как Марта. И у наших разных, подручниках, разной литературы мы встречаем и одно, и другое имя. Небыто перед своей смертью, якая была нераптовной, и надолго покутывала, и она каже об тем, что ее два маленьких сына потребують такої же заботи, яка була у її. І вона пропонує Міндовгу поклікати свою сестру, каб гэтая сестра доглядала за дітьми. Міндовг виконав пожадання жінки, жінка померла, і він викликає сестру. Єдина справа, що сестра була побрана шлюбом з іншим князем, нальшанським князем Даумонтом. У виніку гэты конфлікт переростає у щось інше, і у виніку Даумонт удзельнічае ў змове супраць князя і забівае князя Міндовга. Якраз ён названы першым сярод тых, хто удзельнічаў у гэтай акцыі. 63-й год пэўным чынам сярод гэтай чацвёркі Гердзінь, Даўмонт, Таўцівіл і Тронята было вырашана, што князем стане жамойцкі князь, прадстаўнік, скажам, жамойцкай галіны, менавіта Тронят. З чым гэта звязана? Тут могуць быць розныя варыянты, і нашы балцкія калегі, нашы літоўскія калегі нават высоўвалі такую версію, што гэта якраз акцэнт на тое, што сама дзяржаўнасць, якая ўжы, скажам, перажывае сваё станаўленне, яна мае менавіта такі вектар, звязаны з уласна балцкімі землямі. З іншага боку, магчыма, што Тронята быў якраз князем без княства. І ён був адзіны, хто був вызвалены ад сваёй маёмасці. І гэтая акцыя, яна просто кампенсавала яму пэўную частку зямель за кошт тых зямель, якія ў яго і ў іншых адабраў Міндовг. Мы не ведаем, што менавіта ўваходзіла ў краіну Троняты,
Ці гэта была, быў кантроль над усёй краінай Міндоўга, ці гэта быў кантроль толькі над часткай земель, магчыма, уласна над Літвой Міндоўга. Але факт застаецца ў тым, што прыкладна праз паўгады Транята быў забіты. Больш за тое, у нас ёсць звесткі, праўда, з ордэнскіх крыніц, а яны часам любілі называць і прозвішчы, і імёны, і ледзь не дакладныя даты саміх падзей, легендарызуючы з аднаго боку гэтую падзею. Транята быў забіты конюхамі Міндоўга. То бок гэта была акцыя наадварот. Што мы назіраем у зямлі Наваградскай? Той частцы, славянскай частцы, хрысціянскай частцы вось гэтага адзінага адзінай дзяржаўнай прасторы. Назіраем вельмі цікавую сітуацыю. 63 год Войшалк пакідае Наваградак. Ён быў намеснікам Міндоўга ў Наваградку, але ягоны статус як князя Наваградскага ён дакладна не высветлены. У адных актах ён называецца князем Наваградскім, у іншых актах ён якраз не адзначаецца як князь Наваградскі. Але факт у тым, што ў 63 годзе Войшалк, разумеючы, што акцыя па забойству Міндоўга можа перанесціся і на Міндоўгавічаў, ён пакідае Наваградак і пераязджае ў Пінск. Тут, дзякуючы пінскім князям, ён атрымлівае войска і вельмі хутка вяртаецца і перападпарадковае сабе Наваградак. Больш за тое, к 64 году Войшалк вяртае кантроль над усімі тэрыторыямі, якія кантраляваў бацька. Пакрысе праводзіцца шэраг акцый за 64 год. І мы бачым, што тыя, хто быў забойцамі Міндоўга, вымушаны ці эміграваць па-за межы вялікага княства, ці пераходзіць на службу да Войшалка і ў прынцыпе каецца за тыя здзяйсненні, якія у якіх яны ўдзельнічаюць. У некаторым сэнсе ліквідуецца Таўцівіл полацкі, выганяецца Даўмонт пскоўскі, і галоўным прадстаўніком улады Войшалка ў вялікім княстве літоўскім становіцца Гердзінь. Гердзінь атрымлівае пад свой кантроль і ўсе нальшаны, і полацкае княства, бо Гердзінь у шэрагу полацкіх грамат узгадваецца як своеасаблівы патрон, намеснік Войшалка ў гэтай зямлі. Уровень са славянскім князем, то есть князем, які мае славянскай. Даўмонт пскоўскі, Даўмонт з'язджае ў Псков, і нам вядомы, як Даўмонт Тимофей Псковскі, адзін са святых рускай зямлі, які адыграў немалую ролю ў супрацьстаянні і станаўленні Псковскай рэспублікі, Пскова, і ў яе, скажам, такіх незалежніцкіх памкненнях і супраць Лівоніі, супраць Лівонскага ордэна, і супраць Наўгародскай рэспублікі. Гэты прадстаўнік быў выцеснены па-за межы дзяржаў. Больш за тое, якраз з Войшалкам упершыню мы сустракаем такія словы, якія сыходзяць нібыта з вуснаў Войшалка, аб тым, што ў 63 годзе быў забіты Міндоўг, князь вялікага княства літоўскага. У некаторым сэнсе Войшалк пачынае канструяваць мінулае, і распавядаць яго так, як выгодна для яго, як прадстаўніка ўжо вялікакняжацкай дынастыі. Ён кажа аб тым, што бацька кіраваў усёй краінай, ён сцвярджае аб тым, што ягоная ўлада і ў балцкай, і ў славянскай частках гэта ўлада, якая належыць яму па праву, якое перайшло ад бацькі, і ўся краіна, вось гэтая ўся краіна мае досыць адметную назву, гэта вялікае княства літоўскае. На ўзровень з іншымі вялікімі княствамі, якія ёсць у гэтым рэгіёне. Напрыклад, вялікае княство Тверское, у будучым Рязанское, яшчэ ў будучым вялікае княство Московское. То бок, падобная дзяржава вось гэтага свету, які прадстаўлены на асколках старажытнай Русі. Наколькі доўгім было праўленне Войшалка, мы бачым, што не вельмі доўгім. Ужо к 67 году Войшалк адыходзіць пакрысе ад справаў. Больш за тое, ён перадае ўладу прадстаўнікам дынастыі галіцка-валынскіх князёў. Войшалк спрабуе кансалідаваць вакол сябе
тих, хто імкнеться християнізувати гэтыя землі, балтскія землі, і распаўсюдзіць християнство ширей на балтский регіон. У выніку ствараецца вельмі цікавая реч у шэрагу летапісаў, перш чаргу ў іпацівскім летапісе, але і ў іншых. Ёсць адрыўкі, якія, сабраўшы ў адзінае цэлае, мы можам лічыць як жыццё святога Лаўрыша, Войшалка, да? То есть, якое распавядае якраз шлях князя Войшалка, як шлях чалавека, які імкнуўся асвяціць дынастыю. Мы ведаем некалькі прыкладаў у рэгіёне, славянскім рэгіёне. Ну, самым яскравым, магчыма, падобным прыкладам з'яўляецца Сава Сербскі, да? То бок святы, прадстаўнік дынастыі, які у патрэбны момант падтрымаў бацьку, умацаваў яго ўладу, пасля смерці бацькі падтрымаў сваіх братоў і ў выніку становіцца патронам Сербіі, то есть хрысціянам патронам, хрысціянінам патронам Сербіі. У некаторым сэнсе сярод крокаў, якія здзяйсняе Войшалк, мы бачым усё тыя ж крокі. Гэта сыход у манастыр, прычым адзін з такіх, скажам, вядомых на Валыні манастыроў, Паланінскі манастыр, дзе прымае імя Лаўрыш манаскае, і далей якраз з Лаўрышам будзе звязаны шмат якія, скажам, дзеянні яго як хрысціяніна. Ён імкнецца патрапіць на Афон дзеля таго, каб асвяціць, скажам, увесь свой шлях, да, бо кожны прадстаўнік дынастыі, які будзе ў будучым святым, павінен быць ці на святой зямлі Палістыне, ці як бы патрапіць на Афонда манастыроў. Далей гэта вяртанне, вельмі ўдалае вяртанне і заснаванне ўласнага манастыра. Прычым манастыр Лаўрышаўскі, які заснаваны на Нёмане, ёсць розныя варыянты яго лакалізацыі, але сэнс у тым, што ён у любым выпадку, гэта манастыр, унутры балцкага язычніцкага рэгіёна. Гэта місія, яго як місія. Ну і плюс артэфакты, якія ў тым ліку Лаўрышаўскай Евангелія, якія нам паказваюць, магчыма, і выяву адзіную, якую мы можам прывязаць да Войшалка, выяву гэтага вялікага князя. Больш за тое, Войшалк пасля кансалідацыі зямель адмаўляецца ўласна ад улады, і ён сыходзіць у манастыр, але іншая справа, што Войшалк зрабіў стаўку не на тых князёў. У Галіцка-Валынскім княстве да улады прыходзіць адзін з самых актыўных сыноў Данілы Галіцкага, Васілька Даніловіч. Войшалк падтрымлівае Васільку Даніловіча і перадае ўладу свайму родзічу, мужу роднай сястры Шварна Даніловічу. Шварн, ці ў хрысціянскае імя, ці другое хрысціянскае імя Іван, увакняжыўся на наваградскім стале, але для самога Войшалка было неспадзяваннем тое, што ўсё-такі за ўладу ўласна ў Галіцка-Валынскай зямлі будзе змагацца ў першую чаргу Лев Даніловіч Галіцкі, да, то есть легендарны заснавальнік горада Львова. Лев Даніловіч пачынае пакрысе знішчаць сваіх канкурэнтаў, сярод якіх як бы патрапляецца якраз і Войшалк. Войшалк быў забіты Львом Даніловічам Галіцкім, і такім чынам сама па сабе дынастыя Міндоўгавічаў вельмі хутка перарывае свой шлях. Пры ўсталяванні ўлады Льва Даніловіча над Галіцка-Валынскім княствам быў забіты Васілька Даніловіч, а потым нечакана памірае Шварн Даніловіч Галіцкі. Што адбываецца з вялікім княствам літоўскім у 70-е гады і да пачатку 14-го стагоддзя. 1267 год, Войшалк сыходзіць ад улады, на смену яму прыходзіць Шварн Даніловіч. Шварн Даніловіч, усе задаюць пытанне, што за імя такое ў князя Галіцкага, да? Што гэта Шварн, да? Это досыць распаўсюджаная, скажем, уменьшительно-ласкательный такой вариант от славянского имя Сваромир. Сваромир те Шварна.
На Балканах гэта вельмі папулярнае імя і да сённяшняга моманту сярод сербскіх, харвацкіх, скажам, прадстаўнікоў вы знойдзеце гэта імя. Яно было запатрабавана таксама і ў гэтых шыротах, але сам Шварн Даніловіч меў і цалкам нармальнае імя, ён быў Іван Даніловіч, прадстаўнік як бы досыць уплывовага роду. Ён быў пабраны шлюбам з сястрой Войшалкай, ну, адпаведна, дачкой Міндоўга, і гэтым чынам меў права на спадчыну, на кіраванне якраз дзяржавай Міндоўга. Хаця, уласна, дзяржавай Міндоўга ён, магчыма, і поўнасцю не кіраваў. Ёсць вялікія сумненні ў тым, што далей Наваградскай зямлі ішоў кантроль Шварна Даніловіча над іншымі землямі. В 69-м годзе мяняецца палітыка, мяняюцца палітыкі. Да? Памірае Шварн Даніловіч, і лёс дзяржавы пераходзіць у рукі князя Тройдзіня. Вядома, што Тройдзінь сын Віта. Хто быў Віт у адносінах да Міндоўга, цяжка сказаць. Але, уласна, па самой палітыцы мы бачым, што Тройдзінь вельмі вялікую ўвагу надзяляе супрацоўніцтву з Яцвягамі. І Тройдзінь у некаторым сэнсе гэта той вялікі князь літоўскі, які дазволіў Яцвягам, як такой этнічнай групе, праіснаваць яшчэ некаторы час у межах свайго рассялення. Да? То бок на памежжы Галіцка-Валынскага княства, Мазавецкага княства, ну і, уласна, Вялікага княства Літоўскага. Тройдзінь пачынае весці вельмі актыўную знешнюю палітыку. Гэта патрабавала з аднаго боку абарона ад сваіх суседзяў. Пакрысе пачынае знікаць моц Галіцка-Валынскага княства. І ўжо раз по раз, разам з Галіцка-Валынскімі князямі на тэрыторыю Берасцейшчыны, Наваградчыны прыходзяць войскі татара-манголаў. Адным з буйнейшых паходаў з'яўляецца паход хана Бурундая, які быў, ну, з цяжкасцю лакалізаваны і адбіты войскамі Вялікага княства Літоўскага. Асноўным, скажам, накірункам, куды праяўляецца агрэсія князя Тройдзіня, з'яўляецца польска-галіцкае памежжа. Так, год за годам пакрысе Тройдзінь пачынае хадзіць у межы Драгічынскай землі, у межы Мазовіі, і нават паход 1278 года у Мазовію скончыўся разграбленнем горада Любліна, які знаходзіцца паўднёвей, чым тая самая мазоўская земля, мазавецкая земля. Узмацняецца барацьба Вялікага княства Літоўскага з лівонскім і тэўтонскім ордэнамі, ну, тобто з філіямі аднаго ордэна. Паміж лівонцамі і, уласна, тымі, якія знаходзіліся тэўтонскі ордэн у Прусіі, знаходзілася земля Куршый, тобто сучасны узбярэжжа Куршскага заліва, часткова Латвіі, але ў большасці сваёй Літвы. Гэта Жамайція. І вось гэтыя землі жмуць і земля Курша, яны разрывалі землі ордэна на дзве часткі, паўночную Лівонію і, уласна, паўднёвую ці там заходнюю, да, гэта саму па сабе Прусію. Большую актыўнасць Тройдзінь пачынае праяўляць супраць лівонскага ордэна. Гэта было звязана з тым, што пачынаючы з 70-х гадоў узмацняецца узаемадапамога паміж горадам Рыгай і арцыбіскупам Рыжскім, архібіскупам Рыжскім, і, уласна, вялікім князем літоўскім Тройдзінь. Тут ёсць цікаўнасць гандлёвая, таму што Тройдзінь актыўна падтрымлівае гандляроў з Полацка, ён прадстаўляе іхнія інтарэсы ў Рызе. Больш за тое, ён можа дапамагчы рыжскаму магістрату змагацца супраць улады лівонцаў, уласна, ў межах Рыгі і рыжскага архібіскупства. Іначай кажучы, у Лівоніі пачынаецца своеасаблівая зацяжная грамадзянская вайна, дзе на баку свецкіх улад не царкоўных выступае язычніцкае вялікае княства літоўскае на чале з Тройдзіня. Супраць рыцараў Тройдзінь праводзіць некалькі вельмі цікавых акцый. Дапрыклад, у 1281 годзе Тройдзінь бярэ штурмам горад Герцыкі. Той горад, які знаходзіцца пад уладай ордэна яшчэ з тых часоў,
часов апошняга князя Полоцкого, Володара Полоцкого с початку 13-го столетия. Больше за то, захопивши герцики, ну, досыть малую фортецию, замок, але вельми малы, Тройдень змог выторговать за его город Дюнабург, сучасный Довгопилс. Орден вымушены был поменяться. Город на крепость. Чому? Тому, что калі б згоды не было, Дюнабург был бы взяты все равно. Сьон был уже обкладены войсками. Причем у гэтым походе удельничали не только уласно войски Великого князства Литовского, але так само и войски Полоцкой земли. И мы бачим тут летнюю першиню таких своеобразных английских стрелков, да? То бок боевая одинка, якая названа Полоцкие лучники. Для хроністых это было вельми важно. По всей бачности это был некий адмысловый, магчыма вельми добро узброенный отряд, які дозволил Тройдзню у тым ліку и штурмовать орденские крепости. У 1279 году а менавіта 5 сакавіка 79 года войскі Тройдзеня ўзялі ў аблогу горад Ашырадан. Гэта Лівонія. Бітва пад Ашыраданам стала ў некаторым сэнсе правобразам таго, што Длугаш, Ян Длугаш апісаў у бітве пад Грюнвальдам. Пад Ашыраданам войска Тройдзеня раздзялілася на дзве групоўкі. Одна з груповак, иначе кажеш там, умовно, правый ці левый фланг, побег у лес. За збегаючым войском кинулися самые невыхованные рыцары. То бок тыя гастролёры, якія приехали з Дані. Увесь датский полк кинулся у лес. У лесе яны не знайшли литвинские войски. Калі яны вернулися на поле битвы, тая частка ливонцев, якая засталася на поле битвы, была полностью забита. И в вынику параза под Ашыраданам отбила на долгий час жаданне датчан вылатковать на крыжовые походы у Прибалтику своих рыцарей. Больше за тое мы бачим некалькі походов, якія были звязаны с спробой стрымать поляков, а менавіта мазавшан, у районе Яцвягі. Так, у початку 70-х годов, менавіта у 74-м, ну, так само и у 73-м годе, Тройдзень, войски Великого князства Литовского на чале с Тройдзенем, суместно с Яцвягами робят несколько походов у так званую Кульмскую, Тихелмскую в область Теутонского ордена. Это сумежа польско-прусская, польско-теутонская. Больше за тое, гэтыя паходы самі па сабе абумоўліваліся заключэннем дагавароў з ордэнам, з Мазовіяй, аб фактычна гуманітарнай дапамозе Яцвягам. Неўраджаі прывялі да таго, што патрабавалася прадовольстве, і менавіта вынікам была не кантрыбуцыя грашыма ці штосьці іншае, а менавіта пастаўкі ежы ў яцвяжскі рэгіён. Ну, такие цікавыя моманты, яны показывают, насколько широко начинает выходить внешняя политика Великого князства Литовского по за межи уласно той земли, якую объединял Миндоух, утримал Войшелк и передали яе як бы под уладу князя, які меў намеры заснавання уласно своей династии. Цікавая з'ява отбывается в 1279 годе. А менавіта проводится такая конференция, ці з'езд, ці совет поміж представниками Мазовии, а менавіта князем Мазовецким Боліславом и великим князем Литовским Тройдзенем. Что у выніку? У выніку отбылося два шлюбы. Перший шлюб – это заключение шлюба поміж самим Боліславом другим и дочкой Тройдзеня, Гедзімундай, калі не памылюся, у святым хрышэнні Ганна. Я магу памыліцца. Менавіта гэты шлюб дазволіў увайсці іменю Тройдзень у шэраг імён польскіх князёў і каралёў. Асабліва Тройдзеняў было шмат якраз сярод мазавецкай дынастыі. Вось. Другі цікавы момант – гэта упершыню з'яўлення пры польскіх княжацкіх дварах хоровых капел.
И как раз вот литвинская княжна и была той аматоркой музыки, якая починая завозить вельми диковинные музычные инструменты, фано не памяту, а линейкий клавишный музыкальный инструмент, был доставлен на замову как раз литвинской княжны аж но с территории Англии, у межи Мазовецкого королевства и Польского королевства. Другий шлюб – это шлюб помеж польской княжной Ганной, сестрой Болеслава, и великим князем литовским Тройдзень. Вот тут сама романтичная история. Калісьці Тройдзень, спробуючи захопить один из замков, сутыкается с прыгажуней, и эту прыгажуню он настолько, скажем, закахался, что поспробовал вымусить ее брата Болеслава, скажем, сгодиться на подобный шлюб. Накольки удалым был шлюб, мы не можем сказать, бо звестак об спадчынниках гэтага князя амаль не захавалася. Але сам факт подвойнага шлюбу, які павінен быў замацаваць мир паміж мазавшанамі і вялікім княствам літоўскім, сведчыць аб вялікай перамогі якраз дзяржаўнай палітыкі вялікага княства літоўскага. З гэтага часу польска-літвінскіх канфліктаў мы не будем назирать до знакомитой Луцкой войны 1432 года. То бок досыць долгий час, вот как раз гэтыя две краины існавалі паза форматом боевых дзеянь. Як скончылася жыццё князя Тройдзеня? Тут есть, скажем, момент, які распачынае целую серию вот гэтых диковинных забойствов, ну, не распочинают, зрозумело, что есть забойство Миндоуха, але само забойство нашего героя Тройдзеня, оно было связано с тем, что фигурантами забойства, по-перше, отзначаются мясцовые аристократы, Махчыма, один з іх, гэта нальшанскі князь Полюш, які доўгі час быў паплечнікам Тройдзеня, потым збягае ў ордэн, і вельмі доўга аб ім нічога не чутно. І толькі ў ордэнскіх запісах з'яўляецца інфармацыя аб тым, што якраз Полюш ініцыіруе забойства князя Тройдзеня. Ну і другім быў брат Тройдзеня, князь Даўмонт, вельмі легендарная, у сэнсе міфічная персона. Але якраз пасля смерці вялікага князя Тройдзеня у 1282 годзе наступны вялікі князь, які фігуруе ў актах, гэта якраз князь пад іменем Даўмонт. Ці гэта быў насамрэч гэты Даўмонт, ці ён выкарыстаў саму палітычную кан'юнктуру знікнення князя, мы дакладна сказаць не можам. Але факт застаецца факт. У 1282 годзе, пасля смерці Тройдзеня, дзяржава хутчэй за ўсё, што пераходзіць да сына ці брата Тройдзеня, у розных звестках ён указаны па-рознаму, Даўмонта, князя, аб якім звесткі ёсць толькі ў адзіным летапісанні, толькі ў троіцкім летапісу. За ўвесь перыяд свайго кіравання, умоўна 82-85 год, мы сустракаемся з ім два разы. Першы раз гэта будзе паход на Тверь, дзе Даўмонт шукае у некаторым сэнсе сатысфакцыі за абразу з боку епіскапа Полацкага і Тверскога Сімеона, але не дачакаўся, ён не ўзяў горад. І другі момант, калі падчас пахода на зямлю Новагародскую, на Новгород, на Рэспубліку Новгародскую, князь Даўмонт быў забіты. Вось гэтыя два моманты дублююцца ў розных спісах жыцця аб Даўмонце Псковскім. І таму некаторыя аўтары лічаць, што ўсё-ткі гэты Даўмонт, гэта ёсць вельмі верагодная накладка якраз жыцця двух гістарычных персанажай, які існуюць прыкладна ў адзін і той жа час.
Безумоўна, у 85 годзе, калі мы бачым у троіцкай летапісе забойства Даўмонта князя літоўскага, які хадзіў на Новгарадскую зямлю, мы павінны разумець, што сам Даўмонт Пскоўскі, калі не памылюся, памёр пад больш познім годам, да, то бок ён яшчэ існаваў. Але факт у тым, што якраз вось гэтае 3-4 гады, 82-85, мы павінны ідэнтыфікаваць з дзейнасцю князя, вялікага князя, які праяўляў большую актыўнасць на ўсходзе, чым на захадзе. Да? Тобто для хронік гэта перыяд своеасаблівага міру, мірнага суіснавання ордэна з вялікім княствам літоўскім. Далей будзе вельмі цікавы перыяд, які распачынаецца 1285 годам. Пад гэтым годам у рускім летапісанні ўзгадваецца князь Будзікіт. Пад 87-м ён ужо падвоены Будзікіт і Будзівіт. У нямецкіх хроніках пад 89-м і 90-м годамі з'яўляецца кароль Будыгейт. Ну, то бок, хто як чуў, той так і запісваў імёны. Але вось гэтыя 4, там, уласна, 5 дат сведчанняў аб наяўнасці князя даюць нам падставы казаць аб тым, што пасля смерці умоўнага Даўмонта улада ў краіне пераходзіць да прадстаўнікоў новай дынастыі. Магчыма, гэта прадстаўнікі Яцвяжскай дынастыі. Магчыма, гэта прадстаўнікі Жмудзі. Магчыма, гэта прадстаўнікі Аўкштайці, але відавочна, гэта не Літва ўласна. Умоўна будзем называць яго Будзікідам, да? Так як прынята, і ў нашых, здаецца, падручніках ён нейкі там чынам так і фігуруе. Ён узгадваецца ў сувязі з паходам на Ваўкавыск, войскаў, здаецца, галіцка-валынскіх, адзін з апошніх спробаў валынян штосьці здзейсніць на поўнач ад уласна Валыні. Пад 90-м годам ён узгадваецца ў лісце магістра Лівоніі, таксама звязана з пэўным пераразмеркаваннем тэрыторый Аўкштайці і Жамойці. У 1290 годзе мы сустракаем новае імя вялікага князя. У ордэнскай грамаце названы кароль Літвы, які прачытваецца ў двух варыяцыях аўтарамі як Путувер ці Лютавор. Палякі вельмі любяць транслітэрыраваць як Лютавор. Больш славянскія, літоўскія аўтары транслююць як Путувер. Сэнс адзін. Секс бы знікае князь, які паступова пачынае атаясамляць сябе з каралём Літвы, больш за тое пачынае актыўна заключаць дагавара з лівонцамі аб размеркаванні мяжы паміж вялікім княствам літоўскім і ордэнскімі землямі ў Прусіі і ў Лівоніі. Путувер Лютавор з'яўляецца бацькай наступнага вялікага князя Віціня. Тобто якраз ён, ось гэты самы Лютавор, і з'яўляецца заснавальнікам дынастыі Гедымінавічаў, якую мы далей можам прасачыць ягоны сын Віцінь, далей ягоны внук Гедымін, ну, внук, ці другі сын, да, Гедымін. Ну і далей ўжо пад дзецям Гедыміна мы ведаем, што дынастыя ніякім чынам не перарывалася. У 1294 годзе ўпершыню мы сустракаемся з Віцінем. І першы раз нам сведчыць аб тым, першая ўзгадка, што якраз у гэты час Віцінь спрабуе падавіць паўстанне ў Жмудзі, паўстанне мясцовых феадалаў, якія жадаюць супрацоўнічаць якраз з ордэнам. Это можа сведчыць аб тым, што за перыяд якраз вось гэтага лютавора жмуцкая зямля юрыдычна была замацавана за вялікім княствам літоўскім. Магчыма, дагаворамі якраз з лівонскай часткай, лівонскай філіяй ордэна ці ў Прусіі.
Сама ж дейность великого князя Витязя начинается с 1295 года, коли ён упершыню названы великим князем. Ну и далей Вітязь прымае на сябе, працягвае тую палітыку, якую праводзіў вялікі князь Тройдзень. Гэта актыўная знешняя палітыка. Ну, такія, можа быць, вельмі сціслыя лічбы. За перыяд з 1298 па 1313 год Вітязь здзейсніў 11 паходаў у межы Тэўтонскага ордэна. Большасць гэтых паходаў былі вельмі адчувальныя ў жывой сіле якраз для войскаў Вялікага княства Літоўскага. Але такім чынам ён пераносіць цяжар баявых дзеянняў па-за межы сваёй краіны. Унутры зямель Вітязя, уласна ўнутры зямель Вітязя, толькі адзін горад узгадваецца як такі фартэца, якая стрымлівае напад ордэнскіх рейзаў. Гэта Гародня, якая пачынае амаль штогадова сустракаць рыцараў пад сваімі сценамі. Іншая справа, што ордэнскія напады, ордэнскія рейзы, зрэшты, як і паходы вялікага князя у межы ордэна, не насілі, дакладна, не ставілі перад сабой мэту браць гарады і падпарадковаць сабе крэпасці. Тобто замкі ім не патрэбны былі. Ім патрэбна было праводзіць палітыку выжженай зямлі, спаленай зямлі, калі частка тэрыторыі спусташалася, магчыма, нават забіраліся насельнікі з гэтай зямлі сяляне, ці наадварот, яны проста раз іхняя маёмасць разбуралася. Такім чынам, паміж вялікім княствам літоўскім і тэўтонскім ордэнам пакрысе назіраецца з'яўленне пусташы, то есть зямлі, на якой не вядзецца гаспадарчая дзейнасць. Это вымушаная мера, але яна была выгодна як аднаму, так і другому боку. Калі вялікае княства літоўскае не дазваляла праводзіць эканамічную каланізацыю ў сваім памежжы ордэнскім, то ордэн у адваротным накірунку спрабаваў як мага шчыльней будаваць сістэму замкаў, абарончую сістэму, якая ў будучым павінна была ордэну дапамагчы супраць паходаў вялікіх князёў літоўскіх. Больш за тое, самі па сабе паходы вялікага князя Вітязя у бок заходняй, цэнтральнай Европы часам вызначаліся вельмі вялікай жорсткасцю. У бітве за Бродніцу, гэтая самая Бродніца, горад быў узяты, і па сведчаннем польскіх храністаў усе жыхары былі знішчаны. То бок, гэта нельга разглядаць як спробу такой самаабароны, прэвентыўнай самаабароны. То есть ішла вайна. Яна, можа быць, не абвяшчалася, яна, можа быць, не прыміралася пэўнымі мірнымі дагаварамі, але сам працэс быў вельмі жорсткі і, скажам, насіў характар якраз на стварэнне вось гэтай зоны вынішчанай зямлі. Галоўным ворагам для вялікага княства безумоўна становіцца ордэн пры Вітязі. Але таксама выкрысталізоўваецца надзейны партнёр, які і пачынае прадстаўляць вялікае княства літоўскае на еўрапейскай палітычнай арэне і ў тым ліку пры папскім двары. Гэта ріжскі магістрат. Вітязь і рижскі магістрат некалькі разоў, што называецца, дапамагаюць адзін адному. Прынамсі, саюз з Рыгай заключаўся як мінімум два разы, гэта 1297 год і 1311, і быў звязаны якраз з акцыямі рижскіх гараджан супраць рыцараў Лівонскага ордэна. Войскі Вітязя дапамагалі гараджанам браць штурмам ордэнскую крэпасць унутры Рігі, так званая крэпасць Дзюнамюнды, якая перашкаджала, кантралявала вусця Дзвіны і перашкаджала вядзенню паўнавартасных гандлёвых зносін паміж Рігай і дзяржавамі ці гандлярамі Балтыйскага мора. Чым абумоўлены быў гэты саюз? Магчыма, рэгіянальнымі асаблівасцямі. Але чым падмацоўваўся, чаму рижскі архібіскуп, чаму рижскі гараджане падтрымлівалі Вітязя? Вітязь праяўляе цікавасць да хрысціянства. Ён
кажа аб тым, што ён згодны прыняць хрысціянства і нават дамагаецца таго, што праз хадайніцтва архібіскупа Рыжскага на тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага прыязджаюць першыя манахі-місіянеры, францысканцы, і быў заснаваны першы у 1312 годзе першы каталіцкі манастыр у межах Вялікага княства Літоўскага. Забігаючы наперад, потым ужо наступнік яго Гедымін будзе вельмі шырока выкарыстоўваць манахаў розных каталіцкіх ордэнаў, якім будзе давацца дазвол на заснаванне сваіх манастыроў у дыпламатычнай перапісцы. Якраз францысканія і іншыя прадстаўнікі іншых манаскіх ордэнаў будуць выконваць ролю канцылярыі вялікага князя Гедыміна. Ну, але для Віціня гэта быў перыяд, які гэта быў крок, які павінен быў характарызаваць яго як чалавека, які прэтэндуе ў будучым таксама на тую ж мінімальную ролю, на якую прэтэндаваў Міндоўг, на ўвогуле стаць якраз манархам дзяржавы, якая ўвойдзе ў еўрапейскую сям'ю еўрапейскіх манархаў. Для яго вось гэты заходні накірунак быў вельмі важны. Вы ведаеце, што Віцень памірае падчас аднаго з паходаў, і якраз з яго смерцю звязана вельмі цікавая такая вельмі цікавы міф аб тым, што Віцень быў забіты маланкай, што было спрынята ў грамадстве, язычніцкім грамадстве з вялікай павагай да яго. З іншага боку, зразумела, што гэта больш легенда, чым рэчаіснасць. Да? І, магчыма, якраз жыццё Віціня, яно скончылася, як і жыццё ягоных папярэднікаў, якраз у выніку чарговага замаху на вялікага князя Літоўскага, аб чым, зрэшты, часам узгадваюць і нямецкія хронікі, называючы адным з заказчыкаў гэтай акцыі будучага вялікага князя Гедыміна. Калі падсумоўваць вось гэты вельмі цікавы перыяд, які цягнуўся ад 40-х, 50-х гадоў 13-го стагоддзя да пачатку 14-го стагоддзя, трэба адзначыць, што вялікае княства Літоўскае з маленькай дзяржавы, якая знаходзілася на перыферыі славянскага свету, старажытна-рускага свету, з наваградскага княства, вырасла да дзяржавы, якая ў юрыдычнай літаратуры, ў хроніках называлася каралеўствам. Тобто прызнана як роўная іншым каралеўствам гэтага рэгіёна, да, цэнтральнай ўсходняй Еўропы. Гэты шлях быў пройдзены не ў малой ступені за кошт таго, што вялікае княства вытрымала націск з боку галінска-валынскага княства, татар-манголаў, ордэна, у тым ліку і лівонскай філіі, і прускай філіі, якія дзейнічалі часам зусім нескаардынавана ў палітыцы супраць вялікага княства Літоўскага. Другі момант – гэта тое, што ў сваёй знешняй палітыкі вялікае княства Літоўскае выбрала шлях на паступовае пашырэнне, тэрытарыяльнае пашырэнне. І калі для Міндоўга было прынцыповым пашыраць межы дзяржавы за кошт балцкіх земель, і ён і абапіраўся на балцкія атряды, і ён і вёў палітыку, сыходзячы са сваёй язычніцкай часткі, да, язычніцкай паловы, то зразумела становіцца, што к канцу стагоддзя 13-га, але больш у 14-м стагоддзі Вялікае княства Літоўскае пашырае свае межы за кошт усходнеславянскіх зямель, усходнеславянскіх дзяржаваў, і першая з іх уваходзіць у склад Вялікага княства Літоўскага якраз у час праўлення Віціня. Гэта Полацкая зямля і знакамітая перапіска паміж епіскапам Полацкім Якавам і вялікім князем Віцінем 1307 года, дзе епіскап называе, ну, бачыць вялікага князя у якасці патрона ўсёй полацкай зямлі. Яшчэ адзін момант вельмі істотны, які паспрыяў стварэнню дзяржавы, гэта тое, што пасля разбурэння, пасля паходаў татар-манголаў у 1240-е гады пачынаецца вялікая міграцыя
на поўнач якраз з поля, да, з стэпавых раёнаў. І гэтая крытычная маса, у тым ліку і земляробаў, і рамеснікаў, яна папаўняла ў тым ліку і баявыя дружыны наваградскай зямлі. Сміндоўх, калі прыйшоў у 40-е гады ў княства наваградскае, ён патрабаваў войска, ён не мог знайсці войска сярод балтаў. Яму патрабавалася славянскае войска, і яно было дадзена. Якраз мігранты ішлі на Урал гэтае самае войска. І мы бачым, і аб гэтым пісалі і Александр Краўцевіч, і Вячеслав Насевіч у сваіх працах, прысвечаных пачаткам Вялікага княства Літоўскага, утварэнню Вялікага княства Літоўскага, што якраз людзі вырашылі, прадвызначылі крокі Вялікага князя Міндоўга. За вайсковым падпарадкаваннем Літвы Міндоўга ідзе славянская каланізацыя. Балты вельмі хутка паступова выціскаюцца з гэтых тэрыторый. Хаця земля Міндоўга застаецца пад уладай Міндоўга, уласна Балта і балцкая арыстакратыя застаецца на гэтых землях. Яшчэ адзін момант – гэта адносіны да тэрыторый іншых балцкіх тэрыторый, не Літвы. Мы бачым, наколькі вялікую ролю адыгрывалі нальшаны ў жыцці Вялікага княства Літоўска. Нальшанскія кунігасы, нальшанскія князі знаходзіцца ў вельмі ў шчыльным кантакце з кіруючай дынастыяй у Вялікім княстве. Актыўны ўдзел якраз у дзейнасці ўмацавання Вялікага княства Літоўска прымаюць такія балцкія племёны, як яцвягі. І потым мы бачым, што падчас баявых дзеянняў Тройдзеня якраз асноўныя вайсковыя адзінкі – гэта яцвяжскія войны. Плюс да гэтага мы бачым якраз у гэты перыяд актыўную міграцыю балцкага насельніцтва, якое пад ціскам ордэна мігруе на ўсход, мігруе ў межы Вялікага княства Літоўскага, і вялікія князі, такія як той же Тройдзень, як Віцень, з задавальненнем асаджаюць цэлыя групы балтаў спецыяльна ў гарадах ці ў нейкіх мясцовасцях. Ну, напрыклад, Калошская царква, усе мы ведаем, што Калошская царква, гародні, гэта так званы псковскі канец. Але на поўнач ад яго, далей ад ракі, знаходзіцца прускі канец. То бок, дзе былі асаджаны, паселены якраз балцкія мігранты. Вось гэты міграцыйны паток, ён дазволіў вялікім князям мець ось той ресурс, людскі ресурс, які і змог вытрымаць ціск знешняй агрэсіі. Яшчэ адзін момант, гэта безумоўна з'яўленне, перыядычнае з'яўленне вось гэтых асобаў вялікіх князей, харызматыкаў. Сміндоўх мог весці за сабой людзей, ён мог дамаўляцца з іншаверцамі. І нездарма пабачыце, як вакол яго мяняюцца працаўнікі розных канфесій і розных плямёнаў. Да. Тобто гэта і Ірдзівіл, гэта і Таўцівіл, гэта і тыя ж нальшанскія князі, якія падтрымлюць яго, а потым здраджваюць Міндоўгу, пачуўшы, што іхняя ўлада можа ад іх сысці. Да. Гэта і кантакты з прадстаўнікамі Лівоніі, ну і так далей. Ну і яшчэ адзін момант, безумоўна, вельмі відавочны, гэта паступовае аслабленне рускіх княстваў. І вось тут у барацьбе паміж Галіцка-Валынскім княствам, як асноўным канкурэнтам за зямлю Наваградскую, за беларускія землі, славянскія землі Вялікага княства, вайну выйграла не столькі Вялікае княства Літоўскае, колькі гэтую вайну прайграла Галіцка-Валынскае княство. Яно пакрысе губляе свой палітычны патэнцыял. І дзякуючы таму, што ў некаторым сэнсе гэты вайсковы патэнцыял у тым ліку і працаваў на абарону зямель Вялікага княства Літоўскага татара-манголаў, Вялікае княство змагло адседзіцца і ўступіць у барацьбу з татарскімі войскамі крыху пазней, чым все астатнія рускія землі. Вось гэта ў сукупнасці безумоўна зрабіла вялікі ўклад у скарбонку з'яўлення гэтага дзяржаўнага утварэння. Ну і нарэшце, нельга забываць, што якраз на гэтым шляху, які мы сёння з вамі паглядзелі, Вялікае княства Літоўскае некалькі разоў спрабавала змяніць ідэалогію сваёй пабудовы. Калі мы бачым часы Міндоўга, потым Войшалка, гэта арыентыр на рускасць, на пераемнасць ад старажытна-рускай дзяржавы ўсіх форм,
у тым ліку і палітычнай культуры. Нездарма Войшалк гэта быў прадстаўніком такі святы дынастыі, да? То есть прадстаўнік вось якраз той, хто будзе потым асвячаць дзейнасць дынастыі. Перыяд 70-х, пачатку 14-го стагоддзя, гэта перыяд прыходу якраз балцкіх князёў. Але і для іх было вельмі істотным знайсці тую ідэалогію, якая б магла аб'яднаць вакол сябе ўсю краіну. І Віцень знаходзіць яе якраз у тым, каб налажваць кантакт з хрысціянскімі краінамі, налажваць кантакт з каталіцкай місіяй, і ў некаторым сэнсе якраз Віцень, можа быць, задоўга да прыняцця хрышэння, каталіцкага хрышэння Ягайлам, да, як бы прадвызначыў вось гэты шлях да лацінскай, да каталіцкай царквы і шлях да заходняй еўрапейскай цывілізацыі, хаця б у плане палітычнай культуры. На выяве мы бачым віслую пячатку вялікага князя Міндоўга. Яна абазначана 1255 годам, і на ёй з'яўляецца, мы бачым выяву самога вялікага князя, які павінен уяўляць якраз Міндоўга, і якраз на рэканструяванай пячатке мы можам знайсці вызначэннем МД, якое павінна асацыявацца якраз з тытулам князя Міндоўга як вялікі князь Магнус Дукс. Гэта кніжная мініяцюра 19-го стагоддзя хрышэння Міндоўга. На ёй у цэнтры паказаны вялікі князь Міндоўг, епіскап хрысціян, сярод рыцараў прысутнічае лівонскі магістр Андрэй. Дадзены фотаздымак, гэта фотаздымак зроблены у першай трэці 20-го стагоддзя беларускім фатографам Янам Булгакам. Гара Міндоўга, той арыентыр на топаграфіі горада Наваградка, які асацыіруецца з месцам хрышэння ці каранацыі вялікага князя Міндоўга. На гэтым фотаздымку мы бачым Кірнаву, адзін з цэнтраў, рэлігійных цэнтраў балтаў у гэтым рэгіёне, адзін з цэнтраў, які прэтэндуе ў гістарыяграфіі на сталіцу вялікага княства літоўскага ў другой палове 13-га стагоддзя. Ну, у дадзеным выпадку партрэт канца 18-го стагоддзя, на якім выяўлены вялікі князь Віцень з адпаведнымі характэрнымі элементамі ўлады, гэта карона, гэта жэзл, тое, што сімвалізуе яго як насамрэч караля Літвы. На дадзеным малюнку мы бачым адну з самых рамантычных гісторый гэтага перыяда. Гэта сустрэчу мазавецкай княжны Ганны і вялікага князя літоўскага Трайдзеня. Пазней будзе заключаны шлюб паміж прадстаўнікамі мазавецкай дынастыі і вялікімі князямі літоўскімі, а менавіта мазавецкі князь Баліслав ажэніцца на дачцы князя Тройдзеня, і сам уласна князь Тройдзень возьме шлюб з Ганнай Мазавецкай.